У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай буде з усіми вами. Брати і сестри, збираємося у неділю, як супольність утвораємо з гэтага касцёлу, з гэтай супольнасці, бо збираємося у ім'я Христа. Христа сустракаем у Слове Божьем. Христа прымем у найсвяцейшым сакраменце. І гэтую ахвяру святой мшы я молюся за усю нашу парафію, прашу аб Божым благословенні для ўсіх нас, прашу таксама аб ласкі пребывання з Богом у вечнасці, у небе для ўсіх памерлых наших парафіянаў.
Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую ваду, якую мы будзем акроплены на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця, і служыць для ачышчэння, былі ачышчаны таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнае. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якую мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Твоей ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душу і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымалі Тваё збаўленне. Праз Христа, Пана нашага. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую хрыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціні Яго валадарства. Амэн. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі сулакой людям добрай волі. Хвалим Цябе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе за великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу, прийми моління наше, який святиш право ружайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим хвалимо Отця. Амен. Молимся. Боже наш Ойче, Ты учиніў нас дзецьмі святла, дзякуючы ласцы усынаўлення. Не дапусці, каб нас агарнула цемра неправеднасці, але дапамажы, каб мы заўсёды жылі ў святле
Тваёй праўды, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Йови. Адказуючи, пан сказав Йови з віхури: «Хто замкнув дверима мора, калі яно схвалявалася, ніби виходячи знутра? Калі я хмары зрабіў адзеннем яго і цемру покрывам ягоным, я замкнуў яго у межах маіх і паставіў замкі і дзверы і сказаў: дагэтуль дойдзеш, не далей. Тут зламаеш свае ганарыстыя хвалі». Гэта Слово Божие. Славьте Пана, бо навеки Его милосердность. Славьте Пана, бо навеки Его милосердность. Кто выправляется на кораблях у мора, каб вести справы на великих водах. Тыя бачили справы Пана і суды Яго у глыбінях. Славьте Пана, бо навеки Яго милосердность. І Ён промовіў і узняўся імклівы ветер, што уздымае хвалі. Узносяцца яны пад неба, падаюць у бездань. Іх душа млее у няшчасцях. Славьте Пана, бо навеки Яго милосердность. Але покликали Пана у нядолі сваёй, і Ён вызваліў іх ад бедства. Ён ператварыў буру у цішу і супакоіў хвалі. Славьте Пана, бо навеки Яго милосердность. І весяляться, бо яны сціхлі, а Ён прывёў іх да жаданага порту. Няхай дзякуюць Пану за Яго милосердность, за цуды Яго для сынаў чалавечых. Славьте Пана, бо навеки Яго милосердность. Читання послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, любов Христа охопила нас, якія думаюць, што калі адзін памёр за ўсіх, то ўсе памерлі. А Езус памёр за ўсіх, каб тыя, хто жыве, уже не дзеля сябе жылі,
аддзеле памерлага за іх і ўваскрослага. Таму адгэтуль мы нікога не ведаем паводле цела. Калі ж і ведалі Хрыста паводле цела, то сёння ўжо не ведаем. Таму, калі хто ў Хрысце, то новае стварэнне, даўняе мінула, вось сталася новае. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Великий пророк повстался рад нас, и Бог наведал свой народ. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той дзень, калі настаў вечар, Езус сказаў сваім вучням: «Пераправімся на той бок». Адпусціўшы людзей, яны забралі яго з сабою, калі быў у чаўне. І былі з ім іншыя чаўны. І ўзнялася вялікая бура, хвалі залівалі човен, так што човен ужо напаўняўся, а ён спаў на карме каля ўзгалоўя. Будзяць і кажуць яму: «Настаўнік, не хвалюе цябе, што мы гінем». І устаўшы, ён забараніў ветру і сказаў мору: «Замоўкні і супакойся». І вецер сціх, і настала вялікая ціша. Тады сказаў ім: «Чаго вы такія баязлівыя? Яшчэ не маеце веры». Яны напоўніліся вялікім страхам і гаварылі паміж сабою: «Хто ён такі, што вецер і мора слухаюцца яго?» Гэта слова Пана. Браты і сёстры, у слове, яком мы сёння чулі, шмат ёсць гаворкі пра мора. Мора для габрэяў, як такога народу, які амаль што ўсё сваё жыццё, ўсё гэта існаванне жыў на пустыні, было чымсьці такім, што не паддавалася нейкаму такому разуменню, а наадварот, было нават тым, што іх, напэўна, было такою прычыною страху. Это, напэўна, было прычыною таго, што іх пужала. Ну, бо гэтая стыхія, мора, вялікія хвалі, гэтыя буры, штормы, якія чалавек не можа агарнуць, не можа ахапіць, яны пужалі гэтых габрэяў, народа пустыні, як кажу, народа, які з морам занадта шмат дачынення не меў. А нават лічылася, што ў гэтым моры ёсць вось дэманы, што там жывуць такія пачвары, як Левіатан, вось гэтая таксама такая містычная пачвара, якая там у моры. І вось мора гэта тое, што мае такі вобраз такой стыхіі, якая не падпарадкоўваецца, стыхіі вельмі магутнай, стыхіі, якая вось такая, ну, вельмі моцная. І сёння чуем у першым ужо чытанні адразу спачатку, што Бог кажа вось гэтаму прароку Йову, у гэтай размове адбываецца вось такі дыалог, і такія толькі кароткае, але паэтыцкае такое апісанне таго, як Бог стварыў гэты сусвет. І ён кажа, што ці ты не ведаеш, што я замкнуў дзверы мора, я даў гэтыя формы, я забараніў вось мору туды разлівацца яшчэ больш. Я даў вось гэтую форму, гэты кшталт мору гэтаму надаў я, бо я Пан, я Господ гэтага сусвету, я яго стварыцель. І таксама пазней у псальме мы гэта зноў і зноў чулі пра гэтыя словы, гэтую гісторыю таго, як Бог падпарадкоўвае сабе мора.
Мора не з'яўляецца якімсьці Богам, якойсьці магутнай істотай, як верылі ў гэта вось тыя народы, якія жылі вакол Ізраіля, але вось Бог, ён большы за ўсіх гэтых такіх выдуманых іншых богоў. І добра ведаючы вось гэты такі кантэкст гэтага Слова Божага, да, можам сёння тады ўвайсці ў Евангелие, у якім мы чуем вось гэтую гісторыю таго, што Христос таксама са сваімі вучнямі пераплывае гэтае мора. Хоць гаворка ідзе там пра мора, то на самой справе гэта возера Галілейскае, якое, ведаеце, як так, у часы Езуса вось людзі любяць называць кожную такі нейкі вялікі вадаём морам, вось Мінскае мора, кажам, яны кажуць сабе Галілейскае мора, вось так назвалі. Ну і гэтае возера на самой справе было такім вялікім, што таксама там адбываліся такія буры, якія маглі сапраўды перавярнуць гэты човен, перавярнуць гэтую лодку, сапраўды былі такімі небяспечнымі рэчамі. І сёння чуем, як вось у момант гэтай буры апосталы разгубленыя, апосталы напоўненыя страхам, апосталы увогуле не разумеюць, што адбываюцца, а наадварот нават маюць такія прэтэнзіі да Хрыста. Кажучы, што табе, вось чаму ты спіш, чаму ты нас не ратуеш? І ведаеце, айцы Касцёла вось ужо ад пачатку бачылі у гэтым Евангелі, бачылі вось такі пэўны сімвал. Можаце ў некаторых старых касцёлах нават знайсці вось такія вобразы, што касцёл — гэта карабль, гэта вось тая супольнасць вернікаў, якая плыве па гэтым свеце, па свеце гэтага мора, якое з'яўляецца непрыязным для касцёла, для гэтага карабля. Мора, якое вось можа цэлы час знаходзіцца ў такім шторме, якое атакуе гэты карабель. І касцёл — гэта вось вучні, апосталы, якія плывуць разам з Хрыстом. У некаторых касцёлах можаце знайсці такі малюнак, што вось у цэнтры на табернакулюме, вось у гэтай скрыні, там, дзе знаходзіцца найсвяцейшы сакрамент, яна можа быць зробленая ў форме такога вось якара, да? І вось гэты якар азначае менавіта вось гэты образ, гэтую сцэну сённяшняга Евангелія, так сапраўды, што мы знаходзімся ў такім касцёле, як караблі, які плыве па гэтым моры. І так сапраўды вось ёсць, што ў нашым жыцці мы таксама сустракаемся з такімі бурамі, якія могуць быць, гэта нашы асабістыя няшчасці, гэта можа быць якаясьці хвароба, перад якой мы становімся безраднымі. Гэта можа быць здрада мужа, жонкі, гэта можа быць няшчасце нашых блізкіх. Гэта можа быць тое, што, здаецца, пагражае ўсяму нашаму жыццю, і тады у якой паставе мы знаходзімся, як мы сябе паводзім. Ці часам не ёсць гэта так, як у апосталаў, якія пачынаюць штурхаць Езуса і казаць: ці табе што, абыякава, што мы тут гінем, Божа, што ты ўвогуле не ўмешваешся ў нашае жыццё, чаму ты такі ёсць? І паглядзіце, вось праблем гэтых апосталаў, галоўная іхная праблема — гэта ў тым, што яны забыліся, хто з імі на гэтым карабле плыве, у гэтай лодцы знаходзіцца. А з імі быў Христос, з якім яны хадзілі, і толькі што бачылі, як ён хлеб размнажаў на 1000 чалавек, бачылі, як уваскрашаў, як было шмат цудаў, як шмат знакаў, і яны пра гэта не памяталі. І ведаеце, можа быць так, што вось мы таксама забываемся, што ў нашым жыцці Христос зрабіў ужо шмат цудаў, шмат знакаў, што гэтыя знакі могуць быць вось такімі толькі для нас. Ніхто іх, можа, нават не зразумеў, не ўбачыў і не ведае, але гэта нешта тваё інтымнае, гэта твая сустрэча асабістая з Богам. Гэта той момант, калі вось ты сапраўды з Богам перажыў і ведаеш, што Бог вялікі учыніў вялікія цуды ў тваім жыцці. Можа, нікому ты аб гэтым не казаў. Але гэтае слова сёння можа вось менавіта для таго, каб ты быў прыгатаваны да гэтага няшчасця, ці гэтай буры, ці гэтай няўдачы, гэтага шторму, які можа сустрэнеш у жыцці, каб можа зноў успомніў той знак, той цуд, тое дзеянне, і з кім ты знаходзішся ў гэтым караблі, з кім ты плывеш па гэтым моры. Вельмі цікавыя словы, якія кіруюць да
Хрыста, яго вучні, паглядзіце, што яны называюць яго настаўнік. Настаўнік, гэта, здаецца, не так дрэнна. Настаўнік – гэта вось той, хто ведае, як нам жыць. Вось часамі бываюць, людзі прыходзяць у касцёл і кажуць, слухайце, мне трэба неяк вот так, як мне вот тут так вот з маім мужам, каб памірыцца, з маёй жонкою, вось, з маімі дзяцьмі, а што мне рабіць у той ці іншай сітуацыі? І ў гэтым, ведаеце, так сапраўды няма нічога дрэннага. Гэта вельмі добрае пытанне часамі, толькі вось, калі пытаюся, ці ёсць у вас да гэтага, каб я вам мог штосьці падсказаць, штосьці змяніць у вашым жыцці, ці ёсць у вас гэты фундамент? Ці вы ходзіце ў касцёл кожную нядзелю, ці вы жывіце з Богом, ці вы на Хрысту збудавалі сваё жыццё? І чалавек кажа звычайна, слухайце, як атрымліваецца, я так вось, для мяне гэта добра. Можна Хрыста ўспрымаць як такога настаўніка, у сэнсе такога гуру. Габрэі называлі яго раббі. Вось было шмат такіх настаўнікаў. Вось ёсць добрыя філосафы, ёсць добрыя такія вось, можа, якіясьці таксама такія мудрыя людзі, якія могуць нас вучыць, як жыць. І часамі гэтыя парады яны спаўняюцца, але не называлі яны Хрыста вось у гэты момант месія, не называлі яго Пан, што значыць Господ, так? Не казалі на яго Господі, ратуй нас, не бачылі ў ім Бога. І вось можа быць так, што сапраўды для нас сёння такое добрае пытанне, бо яны яго апосталы пазней задаюць. А хто ён такі, што ён можа і такую магутную стыхію, як мора, успакоіць? Хто ён такі, што ён можа заспакоіць і расказвае, вось так ім дае прыказ, проста кажучы, сціхні, і настае ціша на моры. Хто ён такі? Вось хто гэта? І можа сабе варта сёння таксама другое пытанне з гэтага Евангелія ўзяць, вось хто зноў жа для мяне Христос? Кім ён з'яўляецца? Які Бог, які вобраз Божы я нашу ў сваім сэрцы? Хто ён такі для мяне сёння? Ці гэта вось толькі такі настаўнік, для рэкамендацый якога я прыслухваюся? Ці гэта сапраўды Господ майго жыцця? І так, як сёння святы Павел кажа у гэтым пасланні, што я не жыву ўжо для сябе, але жыву для ўваскрослага, бо ўваскрэсну разам з Христом. Ці разумею я тое, што Бог памёр за мяне, але і ўваскрос, прадназначыў мяне для гэтага ўваскрасення. Таму, браты і сёстры, хай вось гэтае слово будзе для нас такім імпульсам, яшчэ адным штуршком для сённяшняга такога разважання, каб можа ўзгадаць гэты цуд, дзеянне Божай ласкі ў маім жыцці і адказаць сабе на пытанне, хто такі для мяне Христос, хто такі Бог, што назначае, якое месца займае ў маім жыцці. Амен. У адказ на гэтае Слово Божае вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Отца Всемогущего, Стварителя неба, бачнага і нябачнага, і в адзінага нам Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Дайца народу, перед усімі векамі, Бога,
Адкрыем нашыя сэрцы Богу, які няспынна напаўняе нас сваімі ласкамі, і ўзнясём да Яго супольныя малітвы. Молимся за Христовый костел, каб ён нястомна абвяшчаў добрую навіну об воскресении свайго укрыжаванага Пана. Цябе просім. Молимся святого Айца і біскупаў, пераемнікаў апостолаў, каб у цяжкія хвіліны яны адчувалі дапамогу свайго боскага настаўніка. Цябе просім. Молимся за тых хрысціянаў, якія не прымаюць святых сакраментаў, каб яны не аддаляліся ад Хрыста і здолелі прыняць Яго любоў. Цябе просім. Молимся за тых, хто зараз знаходзіцца ў адпачынку, каб яны аднавілі свае фізічныя і духоўныя сілы для выканання сваіх абавязкаў. Цябе просім. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб ожыўлёныя Божай любоўю яны жылі ў спакоі і еднасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божай дапамозе, апецы Маці Божай, вытрымцы і цярпенні у складаны час жыцця для Паўла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы навучыліся дзякаваць за кожнае атрыманае дабро і дзяліцца ім з ішнімі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты любіш усіх людзей, выслухай нашыя малітвы і просьбы і адары нас Тваім спакоем праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Прими, просим Тебе, Пане, гэтую ахвяру, хвалы и умилостивления, и учини, каб очищенные моцою яе мы могли ахвяраваць Табе шчырую любоў наших сэрцаў праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Угору сэрца. Падзякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Гэта Ён праз пасхальную таямніцу цудоўным чынам вызваліў нас ад ярма граху і смерці і паклікаў да хвалы, каб учыніць нас выбраным пляменнем, каралеўскім святарствам, народам святым, людам адкупленым. Мы усюды абвяшчаем моц Твою, Божа, бо Ты нас паклікаў з цемры да Твайго цудоўнага святла.
Тому з анёлами і арханёлами і з усімі святими ми обвящаем Твою хвалу, разом з імі ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа покорно молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця з падзякою, складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Янам Хрысціцелем і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым.
Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая па твоей волі стаіць перад табою. О добры Ойча, ласкава, з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто у ласцы тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Небеснага, як нас навучыў Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні наші, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно з Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой, Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздоровлена душа моя.
Вочы ўсіх з надзеяй глядзяць на цябе, Пане, ты даеш ім ежу ў адпаведны час. Твоя присутна
Твоей присутности. Свобода придет Твоей присутности. Твоей присутности. Страх пропадет Твоей присутности. Твоей присутности. Свобода придет Твоей присутности. Твоей присутности. Страх пропадет Твоей присутности. Твоей присутности. Свобода придет Твоей присутности. Твоей присутности. Страх пропадет Твоей присутности. Твоей присутности. Свобода придет Твоей присутности. Молимся. Пане наш Боже, Ты умацаваў нас найсвяцейшым целом і крывёю Твайго Сына. Просім Цябе, каб ахвяра, якую мы часта Табе складаем, была для нас задаткам вечнага збаўлення праз Христа, Пана нашага. Прысядзем, паслухаем яшчэ аб'явы на наступны тыдзень. На пачатку, як заўсёды, хачу сказаць словы падзякі ўсім тым, хто неабыякавы да нашага касцёла, кляштара, нашай парафіі. Дзякуй тым, хто прыбірае вакол касцёла, дзякуй тым, хто таксама прыбіраў на гэтым тыдні ў касцёле. За вашу малітву, за кожнае добрае слова, за вашу ахвяру. Няхай вас узнагародзіць Пан Езус, святы наш Айцец Францішак. У панядзелак заўтра урачыстасць нараджэння Яна Хрысціцеля і святая імша ў гэты дзень о 18 гадзіне. Гэтая урачыстасць не з'яўляецца абавязковай. Вернікі не маюць абавязку удзелу ў святой імшы. Гэта значыць, не будзе граху, калі хтосьці вось гэты дзень прапусціць гэтую урачыстасць. Але сёння таксама запрашаем о 14 гадзіне ў гарадку на месцы фундаменту былога касцёла. Будзем маліцца таксама адпустовай урачыстасцю о 14 гадзіне. А 13:15 ад нашай паркоўкі будзе выязджаць таксама аўтобус у гэтым кірунку гарадка. Запрашаем вас таксама, хто хоча, яшчэ жадае, мае гэтую магчымасць пад'ехаць туды, каб памаліцца разам у гонар нараджэння Яна Хрысціцеля. У пятніцу 29 чэрвеня ўспамін святога Ірынея, біскупа і мучаніка. У суботу урачыстасць святых Петра і Павла, апосталаў, і гэта ўжо абавязковая урачыстасць. Вернікі маюць абавязак удзелу ў святой імшы, таксама павінны ўстрымацца ад выканання неабавязковых прац. І увага, і святая імша ў гэты дзень, у суботу, гэта субота, урачыстасць святых Петра і Павла, о 8 гадзіне і будзе і о 10, не так, як звычайна у нас, таму што субота, трошку больш, можа, хтосьці хоча паспаць, і 10 гадзіне таксама ёсць такая магчымасць удзельнічаць у гэтай святой імшы.
Запрашаем на чэрвеньскія набажэнства ў гонар Найсвяцейшага Сэрца Пана Езуса о 17:30 кожны дзень на працягу месяца чэрвеня. Увага для тых, хто запісаўся на аўтобусную пілігрымку, вандроўку 29 чэрвеня, выезд ад крамы Светафор о 8 гадзіне. Трэба прайсці, раней хаця б на 5 минут, просяць арганізатары вандроўкі. З 21 по 29 ліпеня запрашаем моладзь ад 16 гадоў на рэкалекцыі з палета. І запрашаем на працягу 7 дзён маладым людзям, прапануецца вопыт, каб яшчэ раз асэнсаваць сваё жыццё, адказаць на шматлікія пытанні свайго жыцця, на пытанні веры. Падобным чынам, так як гэта адбылося ў свой час у жыцці святога Францішка, дапамагаць у гэтым будуць браты капуцыны, моладзь, якая жыве ўжо гэтым францішканскім стылем жыцця. Больш падрабязную інфармацыю можна атрымаць на плакаце, дзе вы бачыце напіс з палета, можна прайсці па гэтай ссылцы, а таксама у братоў капуцынаў, таксама у францішканскай моладзі. Яшчэ раз сардэчна запрашаем на першую пілігрымку маладзечны бусваў. Ёсць магчымасць ўжо запісвацца, ёсць таксама можна запісацца ў закрыстыі альбо праз сацыяльныя сеткі нашай парафіі. Таксама звяртаемся зноў жа з просьбай, паколькі з нашага горада разам з намі вырушаць пілігрымы з іншых мясцовасцяў, ім трэба дзесьці будзе пераначаваць, і просім прыняць на начлег, хто можа, гасцей з іншых гарадоў пілігрымаў з 30 чэрвеня на 1 ліпеня. Ахвотныя гаспадары могуць запісацца ў закрыстыі альбо скантактавацца беспасрэдна з братам Уладзіславам. І таксама яшчэ просьба, калі хто мае магчымасць, падзяліцца нямнога з пілігрымамі поўнымі прадуктамі харчавання, тушонкай, крупай, гарбатай, закаткамі ці іншай агароднінай. Таксама, калі хтосьці жадаў, можна іх прывозіць сюды пад наш кляштар, камусьці з братоў. Пакуль што прымем, усё зложым у складзікі, каб таксама ў пілігрымаў было што есці. Але скажу, што ўжо бульбы хопіць. Дзякую, учора прывязлі, сапраўды, там з мяшкоў 5 адразу, так што я думаю, што мы можам увесь бусваў накарміць, калі што ўжо бульбай, таму дзякую за бульбу. І дзякую вам за кожныя вашы ахвяраванні ў гэтай мэце. Таксама пілігрымы абяцаюць малітву, на працягу ўсёй пілігрымкі будуць маліцца на ружанцы, а браты будуць маліцца таксама ў вашых інтэнцыях, святымі імшамі. І гэтыя інтэнцыі, гэтыя нашыя малітвы можна пакідаць там, на картках у канцы касцёла, пісаць малітву, за каго вы хочаце памаліцца, і можна таксама заставіць вось там вашыя просьбы, падчас якіх будуць маліцца пілігрымы, і пазней таксама будуць маліцца браты перад абразом Маці Божай. Ёсць таксама магчымасць паехаць у Буцваў аўтобусам. Выезд адбудзецца 6 ліпеня, о 8 гадзіне, таксама ад паркоўкі нашага гіпермаркета тут блізка Светафора. Кошт паездкі прыблізна 20 рублёў. Запісацца яшчэ можна ў краме нашай парафіі. Жадаю вам такога плённага перажывання гэтага тыдня, які надыходзіць. Прыміце Божае благаслаўленне, хай яно спадарожнічае ўсім нам. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас у змаганні супроть спокусу и пастыря.